А, ну ясно. Хоць яны маглі, конечно, нас пусціць, таму што паседжанне на першым паверсе, вось, і яно-то зачыненае, ну але да пачатку суда мы маглі б зайсці хаця б на пару хвілін тут. І мы прасілі як бы Добрый день, по-доброму. граждане. Минский РОВД города Могилева, майор Алексей Корниенко. Здесь общественное место. В настоящее время в интернете на сайтах введен вброс информации с призывами собраться возле здания областного суда для проведения санкционированных массовых мероприятий. Ну, адыдзем. Пожалуйста, покиньте данное место. А где можно стоять? Вы с какой целью сюда пришли? Ну как? Может, пустят, ну, поддержать. Судебное заседание закрыто. Ну, может, Ну, откроют. я, например, хочу узнать. Судебное, Мой сын тут. судебное заседание закрыто. Адвокаты сейчас выйдут. Пожалуйста, прокиньте данное общественное место, иначе ваши действия будут Так, расценены так, как вы хоть несанкционированное подскажите, массовое ограничьте мероприятие. это место. Место. Мы граждане Республики Беларусь. Нет, Я подождите. еще раз говорю, в настоящее время в интернете идут Понятно, призывы понятно, о несанкционированном сборе в областного суда. понятно. Поэтому я На предлагаю скамейках вам можно? Мы вообще-то здесь покинуть данное общественное На место скамейках можно сидеть? и не нарушать общественный порядок. Мы думали, что мы хотя бы зойдзем на вот пару хвілін, пакуль не аб'явяць, што закрыты працэс. Нам бы, як родным, этого было дастаткова, каб просто пабачыцца. Потому что, ну, мы на больше ні на што іншае не разлічваем. Ну, бачыце, нават такога нам не дазволілі. Мне здаецца, в баявой гатоўнасці была ўся магілёўская міліцыя, і вельмі, конечно, сурова. Па-першае, разагналі людзей, па-другое, не далі нам зайсці нават на пару хвілін. Вось, затрымалі мінімум трох чалавек і ну, такое абыходжанне, да которого нават мы, спрактыкаваныя, не былі гатовыя, таму што вельмі, вельмі жорстка так всіх гналі. Справа закрытая, таму што справы няма. А трэба, каб яна была, трэба нешта высмактаць з этой справы і зрабіць выгляд, што ўсё па законе. Па законе ў нас давно нічога не адбываецца, асабліва ў судах, і я не гэты суд не выключэнне. Па законе там нічога не будзе. Па законе все павінны быць на волі, калі па законе. Кожны мусіць рабіць тое, што мусіць рабіць, тое, што яму падказвае сумленне. Мы знаходзімся ў горадзе, дзе судзяць майго брата. Брат знаходзіцца ў судзе, дзе ён, як заўсёды, будзе ўвасабляць сабой справядлівасць свету. Міліцыянты не пускаюць нас пабачыцца з родным чалавекам. Суддзя рыхтуецца вынесці прыгавор. Ну, гэта кожны выбірае, што рабіць у гэты дзень, і кожны потым будзе неяк за это адказваць.